Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Яшчэ 30 палітвязняў выйдуць на волю. Сярод тых, каго памілаваў рэжым Лукашэнкі, 7 жанчын і 23 мужчыны. Большасць з іх бацькі непаўнагадовых дзяцей. Паводле прэс-службы дыктатара былыя зняволеныя былі асуджаныя паводле народнага артыкулу за ўдзел у паслявыбарчых пратэстах. Усімі гэтымі асобамі выкананыя абавязковыя ўмовы памілавання. Яны падалі хадатайніцтва аб памілаванні, прызналі віну, шчыра раскаяліся і далі абяцанне весці правапаслухмяны лад жыцця. Гэтая пастанова – гуманны жэст у дачыненні гэтых людзей. Яны атрымалі шанец вярнуцца да нармальнага жыцця, да сям'і і працы. Таксама ў прэс-службе Лукашэнкі заявілі, што ўсіх памілаваных, цытата, вывучала камісія для вяртання пад кіраўніцтвам генпракурора Андрэя Шведа. Таксама паведамляецца, што пасля вызвалення за імі будуць ажыццяўляць кантроль сілавікі. Прадстаўнікі рэжыму збіраюцца ў Еўропу. Паездку ў Польшчу і в Угоршчыну арганізоўвае Беларуская гандлёва-прамысловая палата. На візіт, што мусіць адбыцца з 28 верасня да 5 кастрычніка, звярнулі ўвагу прадстаўнікі Белполу. У праграму візіту будзе ўваходзіць наведванне ў Варшаве міжнароднай экалагічнай выставы «Біэ-Экспа Ворса» і «Эка-індустрыя-2024» у Будапешце. Заяўлены кошт удзелу на аднаго дэлегата складае 2490 беларускіх рублёў. У кошт уваходзіць гатэль, пераезд і харчаванне. У Беларусь заляцелі расійскія беспілотнікі. Пра гэта паведаміла маніторынгавая група «Беларускі гаюн». Верагодна, таму ў неба зноў падымалі авіяцыю. За мінулую ноч у Беларусь заляцелі не менш як 4 дроны камікадзе тыпу «Шахет». Большасць з іх лётала побач з беларуска-украінскую мяжою, перасекаючы яе ў абодва бакі. Але адзін з дронаў сышоў у ваколіцы Жлобіна, пасля чаго знік. З аэрадрома ў Баранавічах паднялі знішчальнік. Актыўнасць авіяцыі ў небе над Гомельшчынай адзначылі і мясцовыя паблікі. Беларускі кантынгент адправілі ў Кыргызстан. Там вайскоўцы возьмуць удзел у штогадовых вучэннях пад эгідай АДКБ. У склад кантынгенту, акрамя вайскоўцаў, увашлі супрацоўнікі МУС і МНС. Камандаваць беларускую групоўку будзе першы намеснік кіраўніка генштабу генерал-майор Андрэй Мацеевіч. Прадстаўнікі нашай краіны возьмуць удзел у 3 вучэннях, на якіх плануюць адпрацаваць задачы з, цытата, укараненнем новых тактычных прыёмаў і досведам баявых дзеянняў. Манеўры пройдуць на палігоне вучэбнага цэнтру «Эдельвейс» у збройных сілаў Кыргызстану. Беларуска Діяна Маісеенка перадумала прасіць прытулку ў Арменіі. Напярэдадні яе затрымалі на грузінска-армянскай мяжы на запыт рэжыму Лукашэнкі. Пра рашэнне Маісеенкі армянскай службе «Радыё Свабода» паведаміў адвакат дзяўчыны. Паводле абаронцы, беларуска будзе змагацца за дазвол на свабоднае перамяшчэнне. Сама Діяна кажа пра тое, што падала прашэнне аб наданні палітычнага прытулку ў Арменіі імпульсіўна, бо асцерагалася экстрадыцыі ў Беларусь. Маісеенку затрымалі 2 верасня пры перасячэнні мяжы Грузіі з Арменіяй. Высветлілася, што дзяўчына ў вышуку ў Беларусі за ўдзел у пратэстах. Паводле гэтага ж артыкулу цяпер адбывае пакаранне ейны бацька, палітзняволены Андрэй Іванюшын. Цяпер дзяўчына ў Арменіі. На час разгляду экстрадыцыйнай справы ёй забаронена выязджаць з краіны. Беларускі паралімпіец Ігар Бокі атрымаў 5-ю перамогу на гульнях у Парыжы. Для плыўца гэта ўжо 21-й залаты медаль у кар'еры. Адметна, што свой фінальны заплыў на паралімпійскіх гульнях на дыстанцыі 200 метраў комплексным плаваннем Бокі завяршыў з новым сусветным рэкордам. Таксама рэкордным і залатым стаўся заплыў іншага беларуса Ягора Шчалканава. Ён перамог на дыстанцыі 100 метраў на спіне. Беларускія спартоўцы выступаюць на паралімпіядзе ў нейтральным статусе. Украіна мае намер выйсці з 14 міжнародных пагадненняў з Беларуссю ў межах СНД. Пра гэта паведаміў прадстаўнік ураду ў Вярхоўнай Радзе Тарас Мельнічук. Адмысловы законапраект ужо ухваліў Кабінет міністраў Украіны. Пасля пачатку паўнамаштабнай вайны ва Ўкраіне Кіеў скасаваў мноства двухбаковых дамоваў аб супрацы. Цяпер жа вядзецца пра разрыў дамоваў аб супрацы ў галіне вывучэння, разведкі і выкарыстання мінеральна-сыравінных рэсурсаў, аб захадах для спынення выкарыстання ілжывых таварных знакаў і геаграфічных указанняў, аб парадку перадачы ўзораў наркатычных сродкаў, псіхатропных рэчываў і іх прэкурсараў ды іншых дамоваў. Расія здзейсніла ракетны удар па Львове. У выніку атакі ёсць загінулыя і пацярпелыя. Ахвярамі расійскай атакі сталіся 7 асобаў, сярод іх 9 і 14-гадовыя дзяўчынкі. Яшчэ па меншай меры 40 чалавек пацярпелі, з іх 5 дзяцей. Таксама ў выніку абстрэлу пашкоджаныя 2 школы і больш за 50 дамоў у цэнтры гораду. Паводле мэра Львова Андрэя Садавога ёсць узгаранне жылых дамоў у ваколіцах галоўнага вакзалу.
велика частина це Вялікая частка – гэта сэрца нашага гораду, гістарычная спадчына. Ужо дакладна разумеем, што з часткі будынкаў людзей высяляем. 2 школы сёння не будуць працаваць. Павылятала шмат шыбаў. Таксама пашкоджаныя 2 медычныя аб'екты. ДСНС працуе, камунальнікі працуюць. Трывае разбор завалаў. У жаночы інтэрнат педагагічнага каледжу ў Луйві засялілі спецназ. Сілавікі, якіх накіравалі ў райцэнтр дзеля ўзмацнення межу з Украіною, будуць жыць у будынку з непаўнагадовымі дзяўчатамі. Паведамляецца, што сілавікоў заселіць на асобным паверсе каледжу. Журналісты выдання «Флагшток» патэлефанавалі ва ўстанову пад выглядам занепакоеных бацькоў. Там іх запэўнілі, што дзяўчатам не варта турбавацца ад такога суседства. Пры гэтым большасці навучэнак каледжу няма 18 гадоў. Яны паступаюць ва ўстанову пасля 9 класаў агульнаадукацыйнай школы. Раней выданне «Флагшток» паведамляла пра тое, што ў Жыткавіцкім раёне на патрэбы вайскоўцаў аддалі будынак дзіцячага садку, які закрылі з 1 верасня. Цяпер жа там часова зрабілі казарму для дэсантнікаў, якія прысутнічаюць у рэгіёне таксама ў межах узмацнення. Роман Протасевич працуе на Мінскім электратэхнічным заводзе імя Козлова. Яго заўважылі на фотаздымках са збору маладых працаўнікоў, апублікаваных у тэлеграм-канале прадпрыемства. Роман Протасевич сядзеў у зале разам з іншымі работнікамі заводу. Падобна, што апрануты ён быў у тую ж самую кашулю, у якой даваў інтэрв'ю Марату Маркаву на ОНТ пасля затрымання. Раней Роман паведаміў, што атрымаў дыплом зваршчыка 3-го разраду. Летась Протасевича прыгаварылі да 8 гадоў пазбаўлення волі з адбываннем пакарання ў калоніі. 22 траўня таго ж года яго памілавалі. Чорныя спісы пасажыраў могуць з'явіцца ў Беларусі. Такую прапанову выказала міжрэгіянальная асацыяцыя перавознікаў. Гэтак у бан-ліст могуць трапіць дэбашыры, а таксама тыя, хто рэгулярна рэзервуе квіток, але не прыходзіць на пасадку. Цяпер, калі квіток ёсць у продажы, немагчыма не дазволіць камусьці яго набыць. Пры гэтым пасажыр усё ж такі абавязаны паводзіцца прыстойна, не замінаць іншым людзям і кіроўцу. Але паводле перавознікаў далёка не ўсе выконваюць гэтыя правілы. Таму асацыяцыя хоча дамагацца змянення грамадзянскага кодексу. Перавознікі спасылаюцца на абноўлены паветраны кодекс, згодна з якім авіаперавознікам дазволілі фармаваць рэестр непажаданых асобаў. Туды могуць дадаць тых, хто дэбашырыў на борце, піў ды не выконваў загадаў экіпажу. Больш за 70 беларусаў могуць хварэць на шаленства. Пра выпадкі масавага кантакту людзей з інфікаванымі жывёлінамі паведамляе Міністэрства аховы здароўя. Медыкі правялі санэпідэмічнае расследаванне. Падчас яго выявілі, што жыхары Магілёўскай і Віцебскай вобласцяў кантактавалі з 2 хворымі сабакамі. У адным выпадку носьбіт шаленства бяздомная жывёліна, якую людзі падкормлівалі ўсім пасёлкам. У другім шчаня хаскі, якога своечасова не прышчапілі. Цяпер усе імаверна інфікаваныя праходзяць курс лячэння. Паводле Мінздароўя выпадку захворвання шаленствам сярод людзей не фіксавалі ў нашай краіне з 2012 года. Пры гэтым перыядычна вірус знаходзяць у дзікай, дамашняй і сельскагаспадарчай жывёлы. У Баранавічах проста ў двары шматпавярховіку у выніку панажоўшчыны забілі мужчыну. Злачынства адбылося на вачах у людзей. Паводле мясцовай жыхаркі, увечары ў яе пад вокнамі паміж 2 нецвярозымі мужчынамі разгарэўся канфлікт. Неўзабаве лаянка перарасла ў панажоўшчыну. Адзін з мужчынаў атрымаў некалькі удараў ножом і ўпаў на зямлю. Ён толькі паспеў пракрычаць, каб яму выклікалі хуткую, пасля чаго сканаў. Следчы камітэт пачаў крымінальную справу. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочу ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.